Да хоть все пусть закроют. Мы же туда не ездим. Мы ж туда нічого не возім. Лукашенко паехаў на завод ладзіць чарговую перадвыбарчую піяр-акцыю. І там выпаліў, што калі Польшча захоча закрыць апошнія пункты пропуску на мяжы, то хай закрываюць. Праз санкцыі пункта сувязі з суседзямі ў нас і так засталося ўсяго два. Адзін для легкавікоў і аўтобусаў у Брэсце і яшчэ адзін для грузавікоў у Казловічах. Затое помста палякам у Лукашэнкі вельмі простая. Они ж санкции против нас ввели. Ну, ввели хорошо. Но мы и не боремся против той миграции и людей, которые там хотят жить и которые туда идут. А яшчэ 70-гатовы палітык закінуў лухту, што Польшча адмовілася нават весці размовы пра палітвязня Анджея Пачобута. Поляки отказались вести даже разговоры по Пачобуту. А, Б, насколько меня информируют, Пачобут не хочет туда ехать. Польскі бок ужо адказаў на гэта. Калі дыктатар Беларусі кажа, што не ведае, што рабіць з Пачобутам, я скажу яму, што трэба зрабіць. Перш за ўсё ён павінен вызваліць яго з турмы. Такія цвёрдыя словы ў польскага МЗС.